Добрий вечір. Перевіряю зараз, чи все в порядку. Добре. Ёсть. Добрый вечер. Чым сёння займаемся? Сёння праходзім далей The Longest Journey. Учора стрыма не было, бо прыязджаў гаспадар кватэры, і сёння магчыма, стрым будзе трошки скарочаны. Я не ўпэўнены наколькі, бо я сёння ездзіў да лекара, і лекара да, хацеў сказаць, акультыста, да акуліста ездзіў правяраць вочы, і мне закапалі туды ў вочы каплі, вядомыя, якія пашыраюць зрачкі, і зараз я сяджу увесь зачараваны гульнёю, спадзяюся, што мне яшчэ нармальна будзе, бо крышачку баліць галава таго, што, ну, светлаадчувальнасць падвышаная. Вось, паглядзім, як пойдзе, таму, можа быць, я спынюся раней сёння, не ўпэўнены, што будзем сядзець 3 гадзіны дакладна не, я планаваў 2,5 гадзіны, але, можа, усяго атрымаецца на, можа, 2 гадзінкі, можа, трошки менш, паглядзім. Вось, каб мне не перасядзець з гэтымі вачамі, яшчэ нармальна сябе адчуваць. А на чым мы скончылі ў папярэдні раз? Мы збіралі паданні, якія ёсць у гэтай нацыі, я забыўся, як яны называюцца, як яны, нешта. Алатіены. Вось. Алатіены — гэта лётаючы народ, які насамрэч з'яўляецца галінай яшчэ аднаго народу ў гэтым сусвеце. Народа, які знаходзіцца пад вадою. Мы жа будзем размаўляць зараз толькі з імі, бо ад водных мы прыйшлі да лётаючых спецыяльна, каб дамовіцца паміж двумя народамі. І мы сабралі 2 гісторыі, 2 паданні, іх з 4. Нам трэба даведацца ўсе 4 паданні і потым адказаць на пытанні вось ад таго вартаўніка, які вось зараз ён паказаў, вось там ось ён стаіць. Фрэя паказала скрыначку гаспадару хаты. Так, это... Не, фотка трошки раней была зроблена, да, гаспадара, але вось цудоўнае фото атрымалася. Для тых, хто не ведае, з-за таго, што ўчора не было стрыма, то я даслаў у Twitter просто фото сваёй коткі. Вітанкі, нешта не пачуў. Ты захварэў ці за надвор'е табе дрэнна? Мне дрэнна, я схадзіў да лекара, да акуліста. Мне гаворыць, што гульня громка занадта. Прыцішам. Вось так. І мне не дрэнна... Мне... Зараз, чакайце. Вельмі... Я схадзіў да акуліста, і мне закапалі вочы і для даследавання вока, і я зараз сяджу, і вельмі у мяне велічэзныя зрачкі зараз, гэта трошки напружвае зрок, і ўжо трошки адпусціла, але ўсё ж такі. Я, магчыма, не змагу высидзець увесь стрым, таму паглядзім, як пойдзе, я не ўпэўнены. Увесь гэты тыдзень бегаю па афтальмолагам. Ну, я ўвогуле, у мяне зараз вакацыі, і я вырашыў, што мы з жонкай вырашылі, што трэба карацей па лекарам схадзіць, уже праверыцца, а то ўжо колькі гадоў не былі ў лекару ўвогуле. Вось. Таксама закапаныя вочы. Ну вось. Карацей, так, я зараз спадзяюся, будзе нармальна, але, ну, можа прыйдзецца прыпыніць, бо гэта не самая прыемная рэч, пасядзець з пашыранымі зрачкамі і гуляць увогуле. Так. Добра, у нас ёсць 2 паданні. Нам трэба яшчэ 2. І гэтыя 2 паданні у нас. У нас ёсць паданне зорак і ёсць паданне не зямлі, мне падаецца. Паданне вяртання дадому. Зараз трэба выведаць астатнія. У нас, мне падаецца, паданне неба было і паданне зямлі, вось 2 астатніх. Do you know one of the 4 tales of winds, stars, sea and homecoming? У нас одного варіанта. Mine is the tale of sea. Море. Добре. Would you mind telling it to me? I would be happy to do so. This is the tale of sea. Добре. Зараз рахуємося, зараз буде шмат. Знову нам кидають нам догадають на історію. Teacher in his words, and to him by his teacher in his words. This was a very, very long time ago,
when the Elation were a strong people, and we could spend days riding the hot winds above the seas. We hunted fish then, and we were at war with the Merum, the Wet-tails. Acalis was one of the strongest warriors there was. His claws were sharp and long, his beak pointy, and his teeth strong. Acalis was admired by everyone in his clan, and because of this he was cocky and arrogant. So one day, the teller of Acalis city asked him to perform a very important and very special duty, to bring a sacred jewel to the teller of an Elation town across the sea. И он скончил, я расскажу This в общем историю. particular jewel was very important because it signified a union between the two towns, and it would benefit the people of both that it was delivered safely and promptly. Acalis grinned and told the teller that he would deliver the jewel both quickly and safely, and that she was not to worry. But the teller did worry, because Acalis was young and too sure of himself. But she wanted to test him, and to teach him that sharp claws, a pointy beak, and strong teeth are not all a warrior needs, that a warrior must also be wise and careful. So Acalis set out across the sea on his flight. It was on the fourth day that he spotted something in the water that caught his attention, and forgetting his duty and Латину following his уже укрыли, curiosity, не велим быть осторожными, так разумею, Acalis придется по их dived историям. towards the water to investigate. When he came closer, he saw that there were Merum in the water, foolishly hunting close to the surface, and Acalis saw an opportunity to again prove his might as a great warrior to his people, and to capture the fins of a few Wet-tails. But this time, Acalis' arrogance got the better of him, because the Merum had set a trap. As he dived towards the Merum with his claws, a spear shot up from the water to hit him. Acalis struck the water and dropped the jewel he was carrying, and it was all he could do not to drown. Acalis was bleeding, and the Merum were grabbing onto his wings and his legs, but he fought bravely, and finally he managed to escape. But even though he now lived, he was dead inside. Истории довольно Because the долгие, shame of тому losing the sacred придется. jewel Даже молчу, would читаю always только. be with him. Acalis could not return to his village because he had neglected his duty to his teller and to his people, and so he went away to a small island where he could be alone. To himself and his people, Acalis now became the lost one. He who had been on a sacred mission but had failed in his arrogance. A year passed, and one day Acalis met with human traders from a ship that came close to his island. From the traders, Acalis heard speak of a hideous creature that lived in the sea, the Octowoe. The Octowoe was said to have a third eye, like a jewel, and that this eye pulled hapless sailors into its deadly 8-armed grasp. Acalis knew immediately that the Octowoe's third eye had to be the jewel that he lost in the sea a year ago, and he now saw the opportunity to redeem himself. But Elation were not used to water, and the thought of submerging himself in the cold, harsh ocean chilled Acalis to his heart. But he was the lost one, and if in his death he could at the very least redeem himself, to his own heart then it would be worth it. So Acalis fashioned himself a spear, because in the water his claws and his beak would be too slow, and he flew out to where the Octowoe was last seen. And then Acalis dived into the sea. The dark water closed in on him, and his wings and legs went numb. But still Acalis kept pushing down until he saw the lair of the Octowoe.
Spotting Akalus, the Octowoe attacked, and Akalus saw the monster's third eye, his sacred jewel, shining bright in the darkness, and his heart was filled with a sense of duty and courage that he had never felt before. But as he began fighting the eight-armed monster, Akalus realized that if he were to fight like he usually did, he would not stand a chance. He would have to think differently. And so Akalus tricked the Octowoe into following him through a tight chasm where the monster got stuck. And then he swam above it, and using his spear, tipped a rock on top of the Octowoe. Swimming back down again, the Octowoe was flailing helplessly. Now, almost out of air, Akalus took the sacred jewel from the Octowoe's head and swam back up. Finally, Akalus could deliver the sacred jewel to the town across the sea, and upon returning to his village, he went to the teller, bowed his head, and said, "Forgive me, teller, for in my arrogance I thought I could do everything. But I could not, and I became the lost one because of it." "You were lost," said the teller, "but you are no more. Because now you see the limits of your own strength, and you will know that a warrior must be careful and wise, in addition to being strong and fierce." Так довго, як звичайно, то я думаю, четвертої історії не менше буде. And I told it in my own Я words, зараз кончу це, as told зараз to me розкажу. by my teacher. Гэтае паданне, увогуле, зараз трошкі кантэксту. Гэта трэцяе паданне. Яны перарасказваюць гэтае паданне скрозь пакаленні, і можна вось пачуць розныя гісторыі іх народу. І адна з гэтых гісторый гэта гісторыя мора. Для тых, хто яшчэ не ведае, нам увогуле пра іх культуру даволі шмат даведацца. А у цэнтры іх культуры знаходзіцца расказчыца. Гэта адна з латіенак, якая ведае найбольшую колькасць паданняў, я так разумею, дакладна не зразумела. Але і абіраюць толькі тых, хто самая па тыпу свядомая ў гісторыях, іх ведае найлепей. Вось. І адна з гэтай гісторыі, вось якая была зараз, гісторыя падання мора. Паданне мора расказваецца пра Алатьена, Алакаса, каб я не пераблытаў яго імя, у нядрэнна з імямі. Найнрэвенс, вітаю. Стрымеру здароўя, ворагаў глебу, трусікам землятрус, усім дранніку. Добра, мне падабаецца ідэя. Усім драннікам. Драннікаў, я спадзяюся, у цябе таксама найнрэвенс ўсё добрае. Я ведаю, што ты ва Вроцлаве, бачыў, што ты пісаў. І спадзяюся, цябе там не затопіць нахрен. Так што, але калі нешта небяспечнае, я прапаную нават, не ведаю, можаш ехаць да нас у Варшаву, нешта прыдумаем, карацей. Вось. Беражыце там сябе, каб у вас ўсё добра было. Добра? Вяртаючыся да гісторыі. Паданне мора. Алакас, зараз я імя ўжо забыў, вельмі хутка забываю імёны. Алакас, адзін з алатьенаў, ляцеў, гэта ваяр, такі магутны ваяр сярод іх лютойчага народу. І яго адправілі з місіяй здабыць ізумруд, там, неважна, нейкі драгацэнны камень. І вось гэтым драгацэнным камянём ён адправіўся праз мора. У іх там знаходзілася адна вёска вельмі далёка, і праз мора яму трэба было праляцець. І расказчыца, нагадваю, гэта галоўная ў той час, увогуле, галоўная па тыпу у іх культуры. Яна ведала, што ён шмат палагаецца на сваю моц, але не ведае мяжы сваёй сілы. І яна бянтэжылася, што ён, нягледзячы на тое, чтобы он быў упэўнены ў сабе, яна ведала, што хутчэй за ўсё ён можа і праваліць гэтую місію, і яго можа не атрымацца. Яна бянтэжылася за яго, таму што гэта было яго выпрабаванне, гэта сэнс гэтага таго адправіць як за драгацэнным камянём святым, толькі дзеля таго, каб праверыць гэтага ваяра. І гэты ваяр уляцеў праз мора, і пакуль ён ляцеў, ён прыляцеў, узяў гэты святы камень і ляцеў ужо назад. Але па дарозе назад ён заўважыў, што ў вадзе знаходзіцца адзін з русалаў. Я ўжо гаварыў, што гэта насамрэч іншая галіна іх народу, але яны так даўно змагаюцца адзін за адным, што лічуць сябе літаральна двумя рознымі відамі і сваімі ворагамі. Вось.
Ён пабачыў у вадзе, глядзіць там русалы, якіх ён жа ваяр увесь такі круты, і ён вырашыў, што зараз я яшчэ раз пакажу ўсім сваю моц. Ён паспрабаваў атакаваць русалаў, які былі занадта блізка да паверхні вады. Але гэта была пастка. І як толькі ён спусціўся, яшчэ некалькі русалаў выскачыла з вады і пачало лавіць яго, ну, там выскачыла дзіда і, карацей, параніла яго. Ён ураніў у ваду гэты камень. Камень апусціўся дзесьці глыбока пад воду. З-за свайго правала гэтага ён адправіўся. Так, пакуль што не плаваю, але ў ваву трэба завітаць, даўно не было сходак стрымерскіх. Ну так, без праблем, без праблемаў. На хайліт паправляецца яшчэ 1000. Дзякую вялікі. Дык вось, гэта не канец гісторыі. Гісторыя яшчэ наступная частка. Ён вырашыў, што не можа вытрымаць таго, што яго не атрымалася, і ён вырашыў, што ён выйдзе ў выгнанне і будзе пустэльнічаць на востраве дзесьці асабіста. І ён пачаў называць сябе страчаны, ну, як па тыпу той, хто страціўся ад свайго племені. І ён на гэтым востраве жыў некаторы час, і ад купцоў даведаўся пра істоту, здаравенную васьмірукую васьміногую істоту, якая жыве ў вадзе і мае 3 вока, і трэцяе вока падобна на драгацэнны камень. А наш герой адразу зразумеў, што гэта так не ўсё проста, і гэты камень дакладна той самы камень, які ён нёс. Ён паляцеў туды, дзе яго бачылі, гэтую жывёлу бачылі ў апошні раз, і паспрабаваў нырнуць. Ён зрабіў сабе дзіду спецыяльна, каб ваяваць пад вадою. Нырнуў пад ваду і паспрабаваў змагацца з гэтай істотай. Ён хутка зразумеў, што змагацца ў яго проста так не атрымаецца, што яго сілы не хопіць, таму што пад вадой ён больш павольны, яму трэба быць нешта прыдумваць. Ён заманіў у пастку гэтую істоту у вузкае месца, дзесьці ў вузкі праход. І калі яна захрасла там, то ён напаў на яе зверху і выбіў у яе гэты камень з галавы. Вось, камень ён забраў і вярнуў яго зноў да свайго племені. У сваім племені расказчыца яго сустрэла, і ён выбачыўся перад ёй за тое, што ён згубіў святы камень, і з-за гэтага ён стаў страчаным, ён стаў называць сябе страчаным. Вось, і яна яму адказ сказала, што ты ўжо зараз не страчаны, ты зараз ведаеш мяжы сваёй сілы, і ты ведаеш, што нельга, ваяр павінен быць не толькі моцны, а яшчэ і разумны, і спакойны, па тыпу сабраны. Вось, што гэта вельмі важна для ваяра. Гэта пачвара быў мядзведзь, зайцатрус, васьмірукі. Вось, гэта гісторыя мора. У нас гэта 3-я гісторыя, нам засталась толькі 4-я. Вітаю, Вулчара. Вітаю. Я не адразу заўважу. У мяне зараз пашыраны зрачкі, мне трошкі складана сканцэнтроўвацца на тэксце, асабістасці на мелкім чата, і я магу трошкі не заўважаць. Я там, можа быць, сёння стрым будзе трошкі карацей, бо я хадзіў да акуліста, я зараз сяджу з пашыранымі вачыма здаравеннымі, гляджу ў маніторы, гэта непроста. Так, вось гэты Алатіен, у нас было нешта... Ці перадаць яму, ці сказаць яму, мне падаецца, нешта, у яго там сяброўка нейкая ёсць у горадзе. Давайте паговорым з ім. Так. Ці твоё імя Ісам? So, Isam, that's your name, isn't it? Yes, Isam of Tamar. A good-looking guy like you must get a lot of attention from the girls, right? Нас адправілі спытаць у яго, хто яму падабаецца з дзяўчынак у вёсцы. No, wings don't do anything for me. No, I was just thinking, maybe you had your eye out for somebody special? Трохі пасватаем I'm яго. without a mate. The women of Tamar are cold and unfriendly, and whenever I try to talk to one of them, she ignores me. Even Nima? Nima? No, she's too pretty for me. She won't appreciate my attention. This is like high school. Trust me, Isam. You go talk to her one of these days, and I'm sure you'll find you have a lot in common. Just be yourself, okay? You think so? Perhaps you are right. I will do as you say, Windbringer. Thank you. Усё пасваталі яго. Лёгка.
тою лютата, калі мне перавяралі вочы, я вяртаўся дадому ў сонечнае надвор'е, щось было немагчыма. Но я скажу, нешта ў гэты раз было даволі нават утульненька. Незручна ўсё яшчэ, але не той каб дрэнна. Адзінае, што я скажу, што вось за доўгі час яно трошкі вочы, ну, галава паболевае ад таго, што светлаадчувальнасць падвышаная і проста гэта прытамляе. Вось, а так гэта адзінае, што ёсць. Но ўсё роўна гэта не самае жорсткае, як было. У Менску мне, калі перавяралі, было жудасна. Тут неяк лёгка прайшло ў Варшаве. Так, гісторыю. Атрымліваецца, у нас засталась толькі гісторыя вятроў. Do you know one of the four tales of winds, stars, sea, and homecoming? Mine is the tale of winds, Ён Windbringer. ведае. Do you wish to hear it? Very much. Then I shall tell it. This is the tale of winds. Ну, яна будзе my доўгая, tale. я вам I раскажу pledged to гэту tell it in гісторыю my ўжо own пасля таго, words, як ён as скончыў. told in turn by my teacher. In the village of Karan, in the mountains of tall winds, there lived a young Alatian woman named Iwana. Iwana had one desire above all others, to soar higher and farther than anyone else. And even though her wings were no broader, nor her body sleeker than anyone else's, she pursued this foolish desire without rest. And as time passed, she did soar higher, and she did fly farther than the other young Alatian in her village, and her name became known far and wide amongst the tribes of the mountains of tall winds. But still, Iwana was not happy. She was not happy because, in her vanity, even though she was a better flyer than almost everyone else, and to her eyes, she was still not good enough. She wanted to be so much better than anyone else that she would be remembered for all time as the best flyer amongst all the Alatian. And so one day, Iwana decided to climb to the top of Mount Bakta'ana, the Tower of Light, and to soar from those giddy heights to the ends of the world. Her friends and her family pleaded with her not to, because every Alatian knew that to soar from such heights was dangerous, that at such heights the air was thin and the winds treacherous. But Iwana would not listen, and on a cold and clear morning she climbed up the Tower of Light to the rock and the ice at the very top. From there she could see to the ends of the world. And it brought tears to her eyes to know that now, finally, she would be greater and better than any Alatian before her. And so Iwana spread her wings and leaped off the mountain. Those who watched her from far below said that for a split moment Iwana soared, and she soared higher and farther than any Alatian before or since. But then the treacherous winds caught a hold of her, and the thin air made her plummet towards the ground and to fall to her death amongst the rocks at the base of the mountain. In her vanity, Iwana could not see beyond her desire to be the very best. And vanity always stands to fall. That was the tale of winds, my tale, and I told it in my Нешта own words. гэта самая простая гісторыя без нейкіх паваротаў. Я зараз яшчэ раз перачытаю. Я не нават здзіўлены, таму што папярэднія тры былі такія нейкія з глыбокім сэнсам. Так, это мне ёсць у нас гісторыя размоў. Давайте апошнюю. Так. Ось тут павінна быць. Так. Забралася на гару. І ўсё. Не, нічога такого. Дык вось, якая кароткая гісторыя. Існавала Іоанна, такая ось алаценка, якая жадала лётаць вышэй і далей за ўсіх і залаценаў, быць самай па тыпу лятуньі найлепшай.
Вось, яна спрабавала, і яна трэніравалася, нягледзячы на тое, што яна была не самай, па тыпу, самым шырокімі крыламі, альбо яна не была самай, па тыпу, ён сказаў, самай тонкай з іх, ну, па тыпу, я так разумею, аэрадынамічнай, карацей. Вось, але яна трэніравалася так шмат, што ў выніку яна лётала лепей за ўсіх, хто быў у яе, ну, у той мясцовасці, дзе яна жыла. Нягледзячы на гэта, як бы яна не спрабавала, што бы яна не рабіла, яна ўсё яшчэ жадала большага. Яна жадала лётаць усё яшчэ вышэй і яшчэ далей. У выніку яна забралася на самую высокую гару, там вежа свету, мне падаецца, яна так называлася. Вось, яна забралася на гэтую гару і паспрабавала паляцець адтуль, нягледзячы на тое, што я папярэджвалі, што з гэтай гары лётаць небяспечна, і увогуле так высока лётаць небяспечна, бо, ну, ветер там не той каб шмат, ён ужо разрэжаны, і вятры там ужо не такі надзейныя. Вось, там можна забіцца даволі лёгка. Сэнс гісторыі у тым, што яна паспрабавала паляцець з гэтай гары, паляцела вышэй, чым астатнія, праляцела далей, чым астатнія, але забілася проста ад гэтага. Канец гісторыі. Вось, самая кароткая з усіх 4. Ну, гэта не на 2 гадзіны, гэта была яшчэ неблагая гісторыя. Як нечакана, ну, дагэтуль гісторыі такія па тыпу, вось персанаж робіць штосьці, памыляецца і неяк выпраўляецца, альбо нешта змяняецца. У гэтай гісторыі, ну, паляцела і забілася. Канец. Давайте захаваемся, таму што мы сабралі ўсе гісторыі. Час адказваць на пытанне. На кожнае з гісторый будзе па пытанню, і трэба на ўсе 4 пытання адказаць правільна. Галоўнае, каб не пачалі задаваць пытанні, хто, дзе, каго, як клікалі, бо я імёны запамінаю вельмі Are дрэнна. you ready for the questions now? Так, я гатовы. Yes, ask me the questions. In the Tale of Winds, which mountain did Iwana fall from in her vain attempt Мне пашанцавала, што fly гэта гісторыя higher пра вецер and была further than тут толькі anyone што. else? Ён пытае, з якой гары яна спрабавала паляцець, ось Іоанна у гісторыі пра ветра, з якой гары яна спрабавала паляцець? Вежа святла, Бактаана. Mount Bakta'ana, the Tower of Light. That is correct. In the Tale of Stars, what did Mona see in the sky that helped her find her way У home? гісторыі зорак, што дапамагло Мона знайсці шлях дадому. Гэта былі духі 5 расказчыкаў папярэдніх The пакаленняў. spirits of 5 tellers. That is correct. In the Tale of Sea, what creature did the Lost One battle in his quest to recover the sacred jewel? У гісторыі мора, з кім змагаўся Актава, ну, галоўны герой той, не Актава, пачакаць-ка, але, неважна, герой змагаўся, каб атрымаць зноў свой камень драгацэнны, Актава. Yaktawo? That is correct. My final question to you is this. In the Tale of Homecoming, what was У given to гісторыі Moran вяртання дадому, by што his teller далі returned Марану, from his калі ён pilgrimage? яго расказчыца, і калі ён вяртаўся дадому. Яна дала яму разбіты гэты самы гаршок. A broken pot to teach him that absence may break a heart in two. Ну, You гэта have не самыя correctly складаныя answered пытанні былі. all my questions, and so have proven your knowledge of the 4 tales. You are the Windbringer. The teller would see you presently. Нарэшце. Такім чынам мы атрымалі магчымасць паразмаўляць з бягучай расказчыцай. А яна нам патрэбна для таго, каб яна проста прасказвала свае гісторыі. Плюс мы з'яўляемся, нагадваем, куды б мы не прыходзілі, мы нейкая абраная заўсёды атрымліваемся і плюс-мінус дзесьці выходзім на выкананне гэтых прароцтваў. Так што зараз пойдзем, мы-то так-то ўвогуле спрабуем пасябраваць паміж 2 народамі і даведацца гісторыі старыя. Толькі зараз мы дабраліся да гэтага вострава. Я магу нешта зрабіць тут, акрамя таго, каб з ёй размаўляць? Не выглядае, быццам бы толькі з ёй магу. Это важна, таму што гэтая гульня вельмі можа падставіць нас з тым, што дзесьці што-небудзь маленькае націснуць магчыма. Падыдзі бліжэй, ну добра. Я ж не магу нічога зрабіць. I cannot see your face. Closer still. Come sit here by me. Ты не збіраешся мяне з'есці, а?
Будь ласка. There you are. You see, my eyes are not what they used to be. Ages ago, I could spot a ladybug crawling up a straw of grass from 15 tree lengths up. Now, I have a hard time seeing my supper. But my ears, balance be praised, my Я так ears, розумію, they на are знову as будеш good мало as говорити, я ever. буду у I перепинках could hear you розказувати, що, об чим outside, говорка йшла. learning the tales my children tell. You are a good listener and a fast learner. They were interesting stories. Йому and your Йої people гэта told яна them раскажется. well. That is what we do. The elation are the keepers of the tales, and I am their teller, the one who must know all the tales told since the day we came to this world. How can you do that? How can you remember every story ever told? The secret is to tell them often and to tell them in your own words, not the words of your ancestors. Doesn't that mean that the stories change with every generation? Yes, as all tales must. Change is important. Otherwise, the tales will have no meaning to us. They will just be words, and we do not care about the words. We care about what the words tell us. Цікавы падыход да гісторыі ў іх. Яна старая расказчыца гэтага племені, увогуле, я так разумею, адзінага племені, якое засталося, алаценаў, я не ўпэўнены дакладна наконт гэтага моманта. Але дакладна вось, яна расказвае, яна ўжо старая, яна дрэнна бачыць, яна расказала аб гэтым. Яна яшчэ распавяла пра тое, што ў іх такі асабісты трошкі падыход да гісторыі. Яны заўсёды расказваюць, як бы вам так сфармуляваць, яны перарасказваюць гісторыі, і яна расказчыца, таму што яна ведае ўсе гісторыі свайго народу, усе гісторыі свайго народу, усе якія ёсць. Я так разумею, што іх больш за 4. Увогуле, іх народ вядомы тым, што яны захоўваюць гісторыі яшчэ тысячагадовай даўніны, там, шмат тысячагоддзяў таму мы да іх і прыйшлі, таму што у іх ёсць гісторыя, якія могуць быць нам карысны для нашага квеста асноўнага. Наш асноўны квест у захаванні шмат тысячагадовага балансу, і некаторая інфармацыя можа проста выпасць з кругагляда большасці раз. А вось гэта раз і магла гэта захаваць. Дык вось, але якая справа? Яны расказваюць гісторыі, кожная гісторыя, каб яна захоўвалася праз гады, яны расказваюць гэтыя гісторыі са сваіх слоў. То бок, не спрабуюць паўтарыць, завучыць гісторыю. Яны спрабуюць зразумець, у чым яе сэнс, і перарасказаць яе такім чынам, як яны адчуваюць. Такім чынам застаецца галоўны сэнс гісторыі, яны наўмысна губляюць па тыпу папярэдняе. Кожнае пакаленне будзе распавядаць гэтую гісторыю па-рознаму. І ў выніку атрымліваецца, што гісторыі іх множацца і пашыраюцца, і яны такім чынам іх захоўваюць, таму што яны для іх варта толькі тое, толькі то, што схавана ў самой гісторыі, а не тое, што як яна расказана. Бо калі яны будуць паўтараць проста як папугая гэтую гісторыю, то тады яны і страцяць саму гісторыю. Гэта будуць проста словы, а не сэнс, які ў іх закладзены. Што адначасова незвычайна, але ў некаторым сэнсе цудоўна. Гэта свой падыход такі. Ось, тым больш, што такім чынам гісторыя можа замяняцца з пакаленнямі і быць больш падыходзячай для наступных пакаленняў. Тая раса істот, што зараз у Галівудзе рэмастары і рэмейкі робяць. Прыкладна так, але я так разумею, што ў іх гісторыі змяняюцца трошкі больш павольна. Так, як доўга твой народ расказвае How гісторыі? long have your people been telling stories? Since the beginning, human. Since we came to this world a long, long time ago. You're not from Earth? From Arcadia? Not according to our tales. We came on a great wind before the divide, when the earth was one and humans had yet to learn of magic and science. But we were a different people then, and the tales we tell from that time are vague and incomplete. Like myths and legends, the younger elation pay little attention to these tales. Sometimes I worry they will be lost with me, these tales, and I am getting old, very old. Яны
Эйприл задала пытанне, нічога такого звыш інфармацыі новай не з'явілася, але зараз мы ведаем, што ёй таксама гэта вядома. Яна ведае, што калісьці яны, алаціены, прыляцелі на вялікім ветры, як яны яго называюць, вельмі даўно на гэтую планету. Даўно яшчэ да таго, як зямля была падзелена на дзве. Для тых, хто ўвогуле не ведае зараз гісторыю, мы ж ужо даволі глыбока ў гульне, трошкі вам лора. Зямля існавала адна, але ў пэўны момант была падзелена на дзве. То бок мы існуем, зараз мы з вамі існуем толькі ў адным кавалку гэтай зямлі. Як яна называецца, яны называюць яе Старк, сусвет Старк. І гэта сусвет навукі, мы з вамі жывем. Але ёсць альтэрнатыўны сусвет, які быў пасля падзялення зямлі, які дапаўняе нашу зямлю. Гэта сусвет Аркадіі. Вось мы зараз у ім знаходзімся. І гэта две рэчы, якім патрэбны баланс. Зараз пра баланс не буду падрабязна гаварыць, але вось асноўная ідэя з лор гульні ў тым, што ёсць два сусветы. Дык вось гэтыя алаціены, яны прыбылі на зямлю яшчэ да таго, як яна была падзелена, на сваім, як нам ужо вядома, нейкім дыхаючым жывым касмічным караблі, які бухнуўся ў ваду. Зараз мы карабель яшчэ сам не бачылі, але вось мы зараз спрабуем дамовіць два народы, якія прыбылі на гэтым караблі, спрабуем іх дамовіць трошкі. Справа ў тым, што гэта настолькі старыя гісторыі і паданні, што алаціены самі, шмат хто з іх не ведае гэтых гісторый яшчэ з тых часоў. Вось, і дакладнасць іх вельмі падсумнеў. Назя і млю падзялілася, так, вельмі лёгкае падзяленне. Так, добра. Я прыносячы вецер. Мы ў іх паданнях ёсць... У іх ва ўсіх у Аркадыі шмат дзе ёсць прароцтва на тэму таго, што хтосьці прыйдзе і вырашыць такія-то і такія-то праблемы ў іх народа. І гэта літаральна мы адзін чалавек. Ну, не па тыпу будзе такога, што там розныя абраныя ў кожнага народа. Не, літаральна вось Эйприл Райан прыйшла і па тыпу я выконваю прароцтвы проста кожны дзень. Ось. А я просто хацела бы далей сваім мастацтвам займацца і сябрамі сябраваць, а не вось гэта ўсё. Так, ну давайте. Я обратно, давай. It's strange to me to hear those words spoken. I did not think they would be in my lifetime. But here you are, standing in front of me as real as the sky is blue. I'm sorry I have to ask, but what is it that the Windbringer is supposed to do for you? I did not expect you to walk in here and have all the answers, child. The balance has both blessed you and cursed you, and it has sent you here to do what it wills. The Windbringer is said to be the first sign of the great wind that will take us away from here. Oh. For a long time, the Elation have lost the strength they used to have. Our bones have become weak, and our wings fragile. Where we used to be able to soar for days on strong winds, we are now using our legs to walk rather than fly. Why this is, we do not know. Tan Yen. You know of the reason for this? I'm just guessing, but it makes sense. Go on. The tales also say that the Windbringer will unite us with our past and end the age-old strife. Mm-hmm. I know. You must make peace and be reunited with the Merim. You share a common ancestry. I have always thought we did. The tales were too similar, the signs clear. But my people, they will have a difficult time understanding why and how this can be. If you don't, both the Elation and the Merim will die out. When war broke out between your people and you were forced to move up into the mountains, it compromised a precarious symbiosis. A substance called Tan Yen was abundant where the Merim and the Elation lived in close proximity. It brought fish and heat and light to both your people. But now, living up in the mountains, your way of life, your diet, your customs and habits, they've all changed, and that's probably the cause of your brittle bones and fragile wings. Then we must make peace with the Merim and restore the balance between us, so as to strengthen us both and prepare us for the journey that will surely come soon. When our sitting is over, I will speak to my people, and I will elect one representative from the Elation to meet with the Merim in the place of your choosing to open a dialogue.
I came to you to find answers to some important questions. Блін, я одразу протягую задавати питання Ask, and I далі. will try my best to Будь answer. ласка, Ейприл, спиніся. Ось, чудово. Далі, що яна... Яка виснова? Яна одразу сказала, Ейприл не спробувала з ёю нейкі загадки гуляць, а одразу сказала ёй: глядзі, такая справа. Вы былі аднім народам з русаламі, ось, мэрамі. Ну, іх просто называюць русалкамі, але яны майрум, нешта такое, блин, все забываюся, тут столькі назв. Дык вось, яны былі аднім народам, калісьці, яны нават, ну, гэта па адна раса, але яны па-краху 2 гадзіны разыходзіліся ў розныя бакі, і чым далей, тым больш. У выніку зараз яны, іх народ алаценаў, па-краху становіцца ўсё слабей. Ён слабее і у фізічным плане, то бок яны, як яна гаворыць, яны раней маглі лётаць і трымацца цэлымі днямі ў паветры, але зараз ужо нават і там, дзе можна было бы і праляцець, яны хутчэй нагамі прайдуць, то бок іх народ аслаб. Вось, шмат у чым. І сімбіоз, які захоўваўся раней тысячагоддзямі, ён быў парушаны некаторы час таму, калі яны пачалі ваяваць з мэйрамі, неважна, з русалкамі. Вось, калі яны пачалі са сваімі братамі ваяваць, яны аслаблі. Яны падзяліліся, яны разышліся ў розныя бакі, адні адправіліся глыбей у мора, ім стала не хапаць спецыяльнага рэсурса, нейкай раслінкі, якая расце толькі пад вадою, таньена. І ад вады самі вось гэтыя лётаючыя алацены, яны адышлі ад вады, і у такім выніку яны перасталі ў сваёй дыеце, ну, выкарыстоўваць гэтыя, я так разумею, таньен, альбо нешта гэткае. Вось, я не ведаю дакладна, як ён уплывае, але я так разумею, гэта для іх народа, увогуле для іх віда вельмі важная рэч, без якой па-крыху парушаецца іх, ну, скажем так, стан біялагічны. Вось. Таму, калі яны могуць аб'яднацца, то яны могуць вырошчваць бяспечна, бо бяспечна можна вырошчваць гэты таньен толькі паблізу востраву гэтага, альбо можна нават нейкіх астравоў, проста бліжэй да берага, дзе для русалаў гэта небяспечна, таму што яны ваююць, нагадваю, з лётаючымі, і чым бліжэй яны да паверхні, тым больш небяспечна для іх. А самі, ну, каб не быць у небяспецы і ўвогуле далей ад вады, лётаючыя перасунуліся далей у горы, у лясы і вось у джунглі і так далей. І вось атрымліваецца такая штука, што яны адзін аднаму патрэбны, і мір па ім проста неабходны для існавання абодвух відаў, бо яны ў заняпадзе абодва атрымліваюць такім чынам. Так, але нас яшчэ цікавіць гісторыя. Што вы ведала о старажытным боге драконе, які жыве пад вадою? Гэта вось карабель, на якім яны прыбылі. Вось, што ты ведаеш ад дрейкінах? Гэта драконы, цмокі, якія тут у гэтым свеце ёсць. І што ты ведаеш аб сусвеце ахоўніка? Сусвет ахоўніка, дзе гэта тое, дзе якраз такі кантралюецца сам баланс паміж двумя сусветамі. Давайте спачнем з старажытнага бога карабля іх. Have you heard of an ancient god or dragon that lives beneath the sea? Once, long ago, when my people lived in harmony with the Merim, there were stories of an old god worshipped by the Merim who resided deep in the darkest depths of the ocean. According to legend, the old god had once brought the Merim into their realm, into the ocean, and he was now sleeping, resting before the journey back. Back where? To a great ocean amongst the stars. When the time came, he would gather the Merim and bring them home with him, back to their world, to their ocean. Я так розумію, Strangely enough, зараз я скончу. we have a similar tale. It is said that the great wind that brought us here will someday return to bring us back to a place where we can soar forever on warm winds. Like heaven. In a way, perhaps, but without the need for any of us to die. The great wind will just sweep us up and carry us away. Every evening before I go to sleep, I recite this tale to myself. It is a comforting one. Цмок, заставайся з намі, зараз усё пра цябе даведаемся. Яна зараз яшчэ расказала такую штуку. Атрымліваецца, у майрумаў ёсць такая же гісторыя, ёсць падобная на іх жа гісторыю. Гісторыя, у якой у гісторыі майрумаў атрымліваецца так, што іх бог, вось гэты пад вадою, возьме іх і аднясе у нейкае
мора паміж зорак, дзесьці глыбока і далёка. Вось, у лётаючых жа, у латенаў, ёсць гісторыя аб тым, як вялікі вецер іх забярэ і таксама аднясе кудысьці ў добрае месца. Вось, прыкладна так, гэта іх агульная гісторыя. Нагадваю, яны прыбылі сюды разам. Гэта адна раса увогуле спачатку. Вось, і атрымліваецца, у іх паралельна распавядаліся гэтыя гісторыі аб тым, каб падарожнічаць, вяртацца да зорак. І яшчэ, што яна сказала, што я забыўся вам распавесці, перакласці, што яна узгадала у нас увогуле, чым займаецца Windbringer, ну, та прыносячая ветер. Яна дакладна сама, ну, па тыпу, у яе ёсць нейкія кавалкі прароцтва, але самае галоўнае тое, што яна потым вяртае, ну, яна першы крок да таго, каб яны, вось гэтыя латены, вярталіся кудысьці на вялікім ветры назад. Ну, то бок, літаральна мы зараз, я так разумею, калі мы выканаем прароцтва, мы зробім так, што два народы возьмуць і проста адправяцца на сваім касмічным караблі назад на сваю планету, альбо нешта кудысьці яшчэ. Так, што ты ведаеш о драйкінах? Гэта вось цмокі. What do you know about the Draic kin? The kin are numbered 4, or so our tales tell. 2 in this world, 2 in the other. The mirror world. The white and the blue, the red and the green. Do you know where they are? No, the tales never say. The kin are elusive. They keep to themselves. I have never seen one myself, and I doubt any of my kind has. The tales do say that our past and our future are tied to the fate of the kin, but how I would not pretend to know. This is one tale that is yet to be told. Do you know anything about the Guardian's realm? This is human business. Would you not know more than I? Your people are the keepers of the tales. You remember more than humankind has forgotten. Please, I need to hear what you know. That is very little. The Guardian's realm is home to the Guardian in his tower. No one is permitted within except the Guardian who was, the Guardian who is, and the Guardian who will be. And of course the Draic kin, who were instrumental in its making. Have you ever heard of the existence of a hidden entrance to his realm? Oh, yes. Yes, I have heard tell of such a thing, though I would not know where it is. I gather that one of the kin may be able to tell you. Thank you. I don't have any more questions. I am glad I could help you with some answers. Не той, каб шмат мы I guess даведаліся. it's time for you to talk to your people and for me to make arrangements with the Merum. Where do you wish for our meeting to take place, Windbringer? You want me to decide? Well, I know. Send your ambassador down to the ancient caves by the beach. Inside, there are remnants of an old Elation settlement and a Merum city. It's a good place for your two people to meet, don't you think? Yes. And could you ask if they would bring their half of the stone? The stone? You have the other half? We have held onto it for centuries, knowing that someday it would be of use to the Windbringer. It will, trust me. Then we must make haste and arrangements. It is an important day, so let us not waste light. Go and wait for my ambassador in the caves. Я спадзяюся, мне зараз дадуць перапынак, каб я вам мог усё перакласці. Не ёсць увогуле такі варыянт? Не, няма. This place is so beautiful, and the scent of sea and rock and mist. This Регана, scent можеш is скористатися ложечкою? This was home a long, long time ago, according to the tales. We lived in peace with the Wet-tail, with the Merum back then. Now you'll be able to live in peace again. And with the Зараз 10 провели Merum амбасадора fish з you'll be able льотаючого to eat народу, well and і restore плаваючий strength народ to your повинен так само bones. зустрітися тут. Ми спробуємо Soon зараз you might домову even be поміж able ними to soar on the заключити. winds for days like you used to do. I hope you are right, Windbringer. And I hope that the Дякую, велике. Merum will see the sense in it too. They are coming, are they not? They said they would. Hush, I hear something.
We are here, Waterstiller, as was promised. Good. Now, as representatives of your respective peoples, you, the Queen of Amiram City, and you, guard to the Elation Teller, must fulfill the prophecy and join the two parts of the one stone. We hope that our peoples may be joined again, Elation, and that we may live in peace and prosper. As do we, Merim. And we pledge to do all we can for this to happen. Ого, касценки пошли. The stone is now whole, Windbringer, and the Elation and the Miram will once again be as one. You may take it with you. Thank you. The both of Коротенькая you. касценка. Come now, April, and we will take you to our sleeping god. May his wisdom guide you and lead you down the right path. З-за того, што мне не даюць нават і маленькага перапынку. Блін, все яшчэ не даюць. Каб вы разумелі, яна зараз спускаецца да самага дна, да бога іх, да карабля разумнага. Яны не толькі сушы рабілі, я так разумею. Іх увогуле там паўнавартасная вайна была паміж імі. Дайте паузу хоть невеличкую. Мне просто распавесці. Так, ось паузу ставлю, каб зараз нічого не пачалося. Тысячагадовая вайна, нейкая выпадковая жанчына прыходзіць мярыцца, яны, ну ок, так. Тут складаней трошки. Яны хутчэй змагаліся так даўно паміж сабою, што нават не ўяўлялі, што можна дамовіцца, што магчыма дамовіцца. Там ёсць праблема. Ну, нават гэтая каралева ўзгадвала, гэта будзе складаны працэс. Яны такія, пакуль што гэта вельмі такое хісткае перамір'е хутчэй, чым паўнавартаснае вось, ну, мір нейкі саюз. Хутчэй справа ў тым, што каралева такая, блін, ну і былі здагадкі каралева сярод русалак. У яе былі здагадкі таго, што ўсё ж такі яны маюць нейкае дачыненне. Плюс яшчэ тут дзяўчына прыйшла і паказала ёй там вельмі старажытную пячору, у якой гісторыя расказваецца пра тое, што яна ўвогуле павінна не ведаць. Яна ахрэнела, калі гэта побачыла. Вось. І ўсё роўна была вельмі асцярожная з гэтым. І у лётаючых таксама. Яны літаральна выміраюць, ну, алаціяны. І каб выратаваць сябе, гэта хутчэй, скажем так, перамір'е ў сэнсе таго, што яны настолькі дрэнна ім паасобку, што лепей уж нейкая ім хістка дамовіцца, хоць на нейкіх умовах. І абодва бакі ў гэтым плюс-мінус зацікаўлены. Вось. Таму што ім абодвум патрэбна адзін і той жа рэсурс, які паасобку яны толькі яго ўгубляюць. Угубляюць больш, чым атрымліваюць. Так, давайте я захаваюся, бо у нас зараз гэты карабель. А, величезны камень. Гэта ж не величезны камень, гэта ж ёсць гэта карабель, ці не? Выглядае як ён. Давайте. Оп. Ачмуральны, які у вас карабель. А што, я не магу? Маленький офис, It's добро. soft and spongy. Feels more like a shell than a rock. I don't think it's a rock. I think it's alive. Угу. Живой корабель, это что думала? Так, а мы, отрывается... Я могу туды... It's soft. А что я туды повинен отправить? Ну, там то открывается, то зачиняется. Что я могу за этим зрабіць? Камень ланцьенаў. Ён хутчэй за ўсё ніяк не паўплывае. Мы зараз атрымліваецца. Мы аб'ядналі два кавалкі камяня гэтых, ну, двух народаў, і яно цалкам па тыпу, як разумею, кавалак дыска стварае, які нам патрэбны ўвогуле.
Альбо ні, альбо що It's the таке. second half of the piece of the stone disc entrusted to the Elation and the Merum a long time ago. Ось. Другий кавалок этого каменя. Так, а талісман баланса, хутчэй за ўсё, ніяк нам таксама тут не дапаможа. А што я магу зрабіць тады? I'll save it for when I really need it. Я спрабую, я ж не магу на яго нырнуць нават, я бы хацеў. It's soft and Не, а ніяк, ён нам проста ёсць. А. І што я павінен рабіць тады? Ну рэальна, я ж не магу туды націснуць нават. Не, гэта не працуе. Не. Паграць на ёй мы таксама не можам? Мы можам, добра, але мне падаецца, гэта не тое, як яно павінна I guess he's not around. I should try again later. It's a large. Мне падаецца, я трошки зламаў гульню. Яна пачала бегаць. It's soft and spongy. Ну так, я толькі... It's a large. Гульня. Што я павінен зрабіць? Зараз 100% будзе нейкая халера. It's the second half of the piece of the stone disc entrusted to the Elation and the Merum a long time ago. Нічога такога, ніякага ўзаемадзеяння. Дзіўна, што я не праляцеў пад воду. Я вось сам здзіўлены, не разумею, як гэта працуе. Павінен быў. Так. Ну, малпа тады. Адзінае, што застаецца, не? Малпа не працуе. Добра. Самае... Блин, тут літаральна адзін экран і две кропкі ўзаемадзеяння. Я ўжо не ведаю, што рабіць. Давайте праходжанне пагляджу. Праходжанне. Ідзем адразу, у нас 8 альбо 9 частка зараз ужо. Глава. Далёка ж мы забраліся, та ё-моё, не халеры. Так, аб'яднанне людзей, вось. Пячы бог. Што? Які маленькі? Ох ты ж, ё! Разумееце, вось тут трэба націснуць. Вось просто вось тут. Ніякага больш тлумачэння, просто вось туды патрэбна было. It's soft and spongy. Так, што ты такое? А не, пачакай-ка. Я Some kind павінен... of organic sensor. Ага, я павінен быў... Я павінен быў яго агледзець. А ёмае. Я зламаў гульню, дакладна яна зараз не настаўка плаваць, яна Is anybody ходзіць. in there? Spooky. Well, I guess it's an invitation of sorts. Ага, добра. Мы з гэтым сэнсарам паразмаўлялі і можам пралезці праз велізарныя. Зламаў There's канчаткова. air in here. And it's dry. I swear I'm never taking a bath again. Так, давайте захаваемся. Бо халера яго ведае, што мы зараз... А, дык... Я мне падаецца, зразумеў, што гэта перад намі. That doesn't look like a natural protrusion. It's too big and round. I know you. Ну, значит, ты мяне ведаеш. Do not be afraid. I know Цудоўна. what you Я размаўляю з караблем. You do?
Yes. Yes. What would you hear? I do not like to be disturbed. I wish to be left alone. I wish to rest until the day of ascension. Гэта карабель, і ён размаўляе, і ён гаворыць наконт таго, што ён ведае, хто мы такія, і пытае ў нас, навошта мы тут. Таму што ён жадаў бы адпачываць да самого моманту свайго узнясення. Я так разумею, моманта, калі ён паляціць з усімі народамі, я так разумею. Бач, што бянтэжу цябе, але ў мяне ёсць пытанне. I'm sorry to disturb you, but I need some answers. Everyone needs answers. Everyone has questions. I am not the oracle. I cannot answer all your questions. I don't expect you to answer all of them, but I was hoping for an answer to at least some of them. Then ask and be gone. Добрае пытанне, што я такое? Я шукаю камень, які называецца цмокавае вока. Што такое дзень узнясення? Мне трэба ведаць, дзе ёсць праход у гэта самае сусвет ахоўніка. Сусвет ахоўніка, нагадваю, гэта вежа, якая знаходзіцца паміж двума мірамі, і нам туды трэба двумя сусветамі, нам трэба туды неяк трапіць. І праз запасны ход, што самае дзіўнае. Давайте спытаем яго, хто мы такія ўвогуле. Можа, ён разумее. What do you mean? You said you know what I am. What am I? You do not know. Then it is not I who should teach you. Ну, дякую вялікі. Он такі, ти не ведаєш? Ну, тоді не я павінен тобі об этом розповідати. Listen, I'm tired. I'm wet. I'm at the bottom of the sea, and I'm breathing with the help of a polyp stuck in my esophagus. So just cut the Buddhist bullshit about a journey of self-discovery and answer my question. Please? Your question has already been answered. That is all I will tell you. Your journey began with an answer. It is only now that you know the question. That's so not helpful, but thank you. Окей, цікаво. Зараз перекладу. Сьогодні нешта неяк звязано з вачами. А его не чапайце? Ну нет уж. Сьогодні день такі. Так, моєму треба вока закапати так само, може, за наш квест. Мені подається, йому вже закапали. Бачите, ось, прикладно так у мене воко зараз виглядає. Або два. Не треба нічого вирізати. Вітаю, Джокамас. Што ён гаворыць? Наконт таго, ён сказаў, што мы ведаем, хто мы такія. Мы спыталі, хто мы такія. І ён здзівіўся, што мы не ведаем адказа, бо... Ну і што ён сказаў, тады гэта ну, твоя праблема. Раз уж ты не ведаеш адказу, то не я той, хто павінен табе на гэта адказваць. Дзякую вялікі. Яна такая, ну давай, можа быць, ты скончы сваім буддійскім самапошукам, гэтую херню прыбярэш і, калі ласка, адкажаш мне на пытанне. І ён такі, ты увогуле пачала свой шлях з адказа на пытанне. Ты толькі ты зараз пачала атрымліваць гэтае пытанне. Што гэта значыць, я ўвогуле не разумею. Ну вось, ну добра, давайте, нам цмокавае вока патрэбна. Алацены і Майруму дзень народнага адзінства ўжо адсвяткавалі свайго, так.
Адэкватнага адзінства, карацей. Яны ўжо адсвяткавалі. Яны зараз у крохкім статусе перамір'я сустрэліся два амбасадара з двух гарадоў. Вось каралева і ахоўнік расказчыца, яны як амбасадары выступалі з двух бакоў, і вось пагадненне ёсць, і яны нам аддалі два кавалкі, атрымліваецца, камяня, які нам патрэбна цалкам сабраць. У нас ўжо ёсць два поўных кавалкі з 4. У іх жа гэтых, у іх былі па нават яшчэ меншых частках, то бок мы чацвярцінку сабралі з 2 кавалкаў зараз. У нас палова гэтага дыска ёсць, далей збіраем яго. Відавочныя прыгоды, так. Давайте, добра, камень. Што з камянём? О, у цябе ёсць такі? Цудоўна, гэты камень нам патрэбны для нашага дыска, які мы збіраем для прахода ў вока. Давай у вока яму тыркні. Давай, тыркай у вока. Take it. It is yours now. It is part of your destiny. Я толькі не думаў, што гэты камень такі здаравенны будзе. Я думаў, яны там невялічкія зусім. Оп, забрала. У вока тыркнула, забрала. На жаль, я не магу яго зараз у інвентары паглядзець, але сэнс такі. У нас ёсць 4... Нам патрэбны 4 кавалкі дыска каменнага. Мы збіраем цалкам дыск. Для гэтага дыска яшчэ патрэбна 4 камяня драгацэнных. І вось адзін з гэтых першы камень з драгацэнных, які у нас ёсць, вось мы зараз яго атрымалі. То бок у нас не хапае яшчэ 3 камяняў такіх і 2 кавалкаў дыска. Што за дзень узнесення? The day when the kin return home. When my siblings come to me. То бок ён нават не гэтых прынясе, не лётаючых і не плаваючых. Ён прынясе драконаў. То бок ён літаральна карабель дракон. This is the day of ascension. Усяго 4 іх ёсць. Я так разумею, ён сіні, дракон. We will eventually, when everything is ready. When what's ready? I will not answer that question. It is not necessary. Яны да чагосьці рыхтуюцца, усе гэтыя цмокі, усе 4. І яны вылезаць, калі ўсё будзе падрыхтавана, але не дакладняе, што дакладна. So you come to me. They told me, well, they as in the few people who could tell me anything at all, they told me that if anyone would know, it'd be you. I know. When the earth was divided, there was a doorway left open where the tower was built. А дзе вежа была пабудавана, скажы ка мне? But it's moved, hasn't it? That spot, when Stark and Arcadia were created, that spot moved somewhere else. Into the sky. У космос? Amongst the stars. But where? Цудоўна. I knew you were coming. Your journey has not been a quiet one. Even down here, I could hear you. I speak with the dark people. They are my messengers. They have prepared a map for you. With the entrance you are looking for. You knew I was coming and why? Then, okay, I know this is probably a futile question, but why didn't you send the Dark People to me earlier? You could have saved me a lot of time and hard work. You are afraid of time and hard work. No, but it's the principle of it, isn't it? No, it is not. You had prophecies to fulfill. You had a purpose.
bringing my children together in preparation. This was important. And for that, I thank you. Now, I wish to sleep. You said something about a map? The Dark People have it. They will meet you. I will bring you to them. Добре, переноси. What? Now? Yes. Упс. Hold Зараз ми нас затрають до темного народу, я зараз розкажу, що за халера відбувається. Ви поглядите на это. Він плавати вміє. Трошки ролик подлагиває. Темных людей ніхто не бачив, по-моєму, там нічого ніякі проблеми з цим. Можна, будь мені хоч невеличкий перепинок? Дякую, великий гуня. Пукнули. Так, із діалогу раптовно. Що відбулося увогуле у катсцені? Давайте розкидаю трошки. Питання ўсё яшчэ адказаў не тое, каб шмат. Можа, я насамрэч пераблытаў, можа, ён меў на ўвазе у ўзнесенне гэта ўсё ж такі не пра драконаў, а пра вось гэтыя два народы. Ну, вось, хутчэй за ўсё. Я ўсё ж такі пераблытаў, я палічыў, што ён ўсё ж такі дракон, я так заблытаўся, ён дракон, альбо не дракон, і каго ён там павязе, ну, неважна. Дык вось, ён, якая справа? Ён ведае пра тое, што мы увогуле, чым мы займаемся, хто мы такі, чым мы займаемся. Больш за тое, у яго ёсць, скажам так, пасланнікі, як ён, тыя, хто дасылаюць паведамленні, ён іх назваў так, але гэта не зусім карэктна, можа. Цёмны народ. Цёмны народ, гэта вось мы зараз з ім будзем размаўляць. Яны збіралі паведамленні для яго, не ведаю, як яны перадаюць іх, але ну, так працуе. Ён кажу, што ён сказаў. Вось, ён ведаў ад іх, і нават у глыбіні пад вадою ён усё роўна ведаў, што адбывалася і што мы рабілі. Эйприл такая, блин, а халера, а ты мог бы мне просто раней сказаць, што ты тут вось такі і ўсё цудоўна. Ён такі, не, твой шлях быў павінен прайсці так, як ён прайшоў, бо ты аб'яднала два народы раз'яднаных, і гэта было для маіх дзяцей, ну, ён іх дзецьмі назваў. Вось, і гэта вельмі важна. По типу, для мяне. Так што дзякуй табе за гэта, але ты павінна была прайсці гэты шлях, твой шлях гэта частка таго, што ты павінна зрабіць. У цябе ёсць прародства, якія трэба выканаць. Вось. Ну, цудоўненька. Добра, ён нас зараз накіраваў, што у нас з вежай, як трапіць у сусвет паміж сусветамі. Ну, карацей, вось эту вежу ахоўніка. У гэтай вежы можна трапіць, як і раней мы ўжо ведалі, што у яе ўваход можа чыніць толькі наступных, хто павінны стаць гэтым ахоўцам, ну, ахоўнікам баланса. Але наступнага ж няма, ну, 13-е адсутнічае проста. Там той, хто ёсць, ён нешта ў старкі, нешта нейкая халера дзіўная. Нам трэба трапіць у гэтую вежу сваімі намаганнямі. Без выкарыстання, ну, по типу, выбачаюся, папярэдні ахоўнік павінен пусціць наступнага ахоўніка ў гэту вежу, то бок, ну, яно по типу абмена адбываецца. Але зараз абмена не адбылося. Стары ахоўнік знік, новы ахоўнік не прыйшоў. Вось, і ўсё захрасла. Ну, по типу, баланс, ён пакрыху развальваецца. Мы жа можам трапіць туды зноў, калі мы знойдзем уваход, дадатковы уваход. Ён не быў зроблены спецыяльна, ён так адбылося, што уваход у гэтую вежу ёсць у месцы, дзе гэтая вежа была калі гэтая вежа спачатку была створана, да падзялення двух сусветаў. То бок атрымліваецца, калі планета была адна, пабудавалі гэтую вежу, падрыхтавалі ўсе магічныя рытуалы, навуку, ўсё, што там было, ўсё, што ім было вядома, каб падзяліць адзін сусвет на два. На сусвет магіі і навукі. І вось у момант гэтага падзялення гэтая вежа апынулася паміж двума альтэрнатыўнымі сусветамі. І гэты ўваход у гэтую вежу застаўся, ён фізічна ўсё яшчэ існуе. Скажам так, ну, я так разумею, нейкая дзюра ў прасторы такая, якая стварылася на гэтым месцы. Ёсць толькі адна праблема. Калі гэты падзел адбыўся, фізічна гэтая кропка перасунулася, яна магла знаходзіцца дзе заўгодна. І вось гэта зараз хлопча, вочкавы наш,
Ён распавёў нам, дзе яна знаходзіцца. Яна знаходзіцца сярод зорак у космосе. Аж мурэнна. Зараз, каб трапіць да вежы, нам трэба адправіцца ў космос. Добра, так, давайте размоўляць. Я ўжо захаваўся, але перезахаваюся. Гэта адзін з цёмнага народу. Я не ведаю, што за яны. Я памятаю, што некаторыя з іх узгадвалі, я не чакаў, што мы так раптоўна трапім да іх. Яны просто ні халеры пра іх не вядома. Яны проста існуюць і іх пабойваюцца. Ад нас зараз мы знайшлі іх сярод тумана нейкага дзіўнага. The ship is enshrouded in a thick fog, very mystic-like. Ілона Маска шукаем, ну так, неблага, но, але я думаю, для падарожжа ў космос нам патрэбна трапіць у Старка назад і адправіць ракету туды, альбо паспытаць нашага летаючага сябра. Можа, нас па дарозе падкіне. Будзем вельмі ўдзячныя. Thanks for taking me on board. Who are you? Ага, то бок ты не ведаеш. Well, I thought you... I mean, didn't the old dragon... Well, I'm April Ryan, from Stark, and I guess you're a dark person. But who are you? I'm just a student, not anybody special. You are special. Who are you? I'm not. I'm just... I'm the Windbringer. I'm the Water Stiller. I'm April Bondu Mbata of the Banda and the Venar Kangang La. I'm a shifter. I will someday become the 13th Guardian, the protector of the balance. And I'm April Ryan. This is who I am. Yes, that is who you are. And you Ага, are яшчэ одно пророцтво. Добра, мы яшчэ нейкая хваля. Опа. І просто так казуальненько праходзіць яшчэ одна фігура. Міма. Каб патрапіць у космос, хопіць магічных грибоў. Ну, гэтага тут хапае. Тут же магічны сусвет. Памятаеце мультик про арэхавы прутик, там дзяўчына з веліканам размаўляла? Трошкі нешта глыбока ўзгадваецца. Ты хто? Ты не Люк Скайуокер, я Палпатин, я чакаю трошкі іншага хлопца. Так ён жа не на гэтым самым, ён жа на троне павінен быць. Ён просто ён настолькі непадрыхтаваны, што ён толькі з душа выйшаў, і вы зараз яшчэ на трон. Так, добра. Чаму мы хваля? Якая мы хваля? A wave. You have a purpose. You play an important part in the cosmos. A wave is someone who propels people and events toward change, towards the future. And that's what I do? You are a wave. There are ripples from your passing, and they spread wide and far. Those ripples will never die down. The worlds will be changed by your journey. You're telling me that everything I do affects the universe? You cannot escape it. You are a wave. Угу. І ён вельмі дапамог. Ну, дзякуй вялікі, што не прароцтва. Ён проста патлумачыў, з чым мы з'яўляемся. Мы хваля. Хваля, якая прыносіць змены. Змены і ў добры, і ў горшы бок. Што бы мы не рабілі, гэта ўсё будзе адлюстроўвацца на сусвеце ўвогуле. То бок, любыя нашыя дзеянні, і гэта куды-небудзь туды прывядзе. Дзякуй вялікі за невялічкую адказнасць. Так. Старажытны дракон, сіні з драйкінаў, сказаў, што ў цябе ёсць... ну ўсё ж такі, ён сіні з драйкінаў. То бок, нам вядома, ўсё ж такі гэты карабель пад вадою і быў драконам. Цудоўна. Хоць з чым-небудзь... Бо я ўсё не мог зразумець. То гаворыць, то не, то я не магу зразумець, то ён з'яўляецца цмокам ці не. Нешта забудоўся. I sense disturbance in the force. Так, зараз дасылаем паўсюль. Добра. Сіні драйкінаў. Цудоўна. У вас ёсць мапа нейкая, якая павінна мне распавесці, дзе знаходзіцца ўваход у вежу. Мапа зорак. Добра, нам зараз вядома будзе, як трапіць. Дзе ўваход у вежу? Нагадваю, у Старку ўжо, ну, у нашым сусвеце, мы ў будучыні патыпу. Зараз яна скончыць. You came for the stone,
Of course we have it with us. Our ship would not have been chosen to meet you were it І not for ще the є stone камінь we є. carry with us. Легко буде. Everybody's just waiting around for me to show up so that they can give me stuff. Who knew adventuring was going to be this easy? It will not always be so easy. Of that I can assure you. But here is our stone. We entrust it to you, as we were instructed to do when the fathers first entrusted it to us. Can this ship take me back to Marcuria? I mean, would you mind? We will bring you to Marcuria henceforth. It will take the night, but we will be there at У first Маркурія на light. траті. Я нам дав одразу і That's fine. мапу того, як Thanks трапити a lot. до уваход до вежі, і ще кавалок каменя. Тобто у нас 3 є Rest з here 4. to sleep while we travel. Кавалок диска, я так розумів. The Або flames камінь. will keep Треба you поглядіти. warm, but do not move too far away. My brothers are not friendly with outsiders. They do not take kindly to intrusion. I'll keep that in mind. Не доходять від світла, бо його брати можуть на нас напасти. Чудовненько. Good. Sleep. Частка 9. Тени. Ложек? Не-не-не, там ложек не пропонували. Просто тримайся каля світла. Інакше тобі капзда. Прикладно такі. Колькі частак усяго, наколькі я глядзеў у праходжанні, так вочкам зачапіў, прыкладна 11 альбо 12, нешта такое. Можа эпілог яшчэ ёсць. Very comfortably, thanks. І часткі яшчэ вельмі адрозніваюцца па памерах, некаторыя больш, некаторыя менш, In the таму я нават не Marcuria скажу. harbor. But there are Uh-huh. barely any ships here. I do not know why. We must leave you here. We have other business. Carry your wave into the future, April. Мы Whatever літаральна that прибылі means, ў порт I'll try. Маркурыі. А з цёмнымі людзьмі літаральна амаль ніхто не размаўляў у гэтым свеце, яны занадта Where did all таямнічыя. the ships go? They're gone. Караблей This нема. can't be a good sign. I mean, duh. The city looks strangely quiet and deserted. And the sky. Мне падаецца, мы прыйшлі ўжо ў Those are момант, not калі вайна ordinary clouds. адбылася. They look more like smoke. What's going on here? Так, хутчэй за ўсё, вайна прыйшла сюды ў Маркурыю. Мы ўжо запозна. Напали на город уже. Так, я могу не? I know that sound. Откуда? Что это за звук? А ё-моё. Это знову хаос. Мы його тільки у самому початку бачили, я так розумію. And I know that vortex. A shift. Cortez must have found me, and just in the nick of time, too. Оп. Скокнули God, that was назад. close. What caused that shift to open just in time? It has to be Cortez. Finally. Hello? Anybody there? О, Кортес, ти де? А, гэта не Кортес. Зараз, калі дадуць перапынак, я трошки патлумачылі тых, хто не ведае за лору і just me. ўвогуле падзеі. April, it's good to see you again. Так, добра. Што адбылося зараз? Мы прыбылі ў Маркурыю, у горад, у якім фантазійны горад, у якім мы былі дагэтуль. Гэта сталіца, мне падаецца, наколькі памятаю, гэта сталіца паўночных зямель. І на гэты горад збіраўся напад. Сабралася армія, таксама з поўначы на поўнач паміж сабой ваяваць збіралася. Рыхтаваўся напад на гэты горад, і хутчэй за ўсё прыйшла бы вайна. Хутчэй за ўсё мы прыбылі ў гэты момант, вярталіся да горада тады, калі ўжо напад адбыўся і нешта адбылося. На нас напала вось гэты згустак незнаёмы, гэта хаос, нейкая канцэнтрацыя хаоса, якая увогуле, калі яго занадта шмат становіцца, ён распаўсюджваецца. Хаос — наш галоўны вораг у гульне. Парушэнне баланса прыводзіць да хаоса.
Але хаос з'яўляецца часткай сусвета магічнага. Ну, то бок, гэта яго кавалак, які не прыбраць, гэта і з'яўляецца часткай магіі. Вось, калі яго становіцца занадта, ён становіцца вось такой вось канцэнтрацыяй і небяспекай, якая можа і забіць. Мы ўжо б сустракаліся з ім, але сустракаліся з ім літаральна ў самым пачатку гульні, калі Эйпрыл яшчэ лічыла, што ў яе перасоўванні паміж сусветамі гэта яе мары, проста ёй сніцца тады уначы. І вось мы сустрэлі, што Эйпрыл, хутчэй за ўсё, яна сваімі магчымасцямі гэта зрабіла, яна з'яўляецца шыфтарам, чалавекам, які можа пераходзіць паміж сусветамі сваімі намаганнямі. Звычайна гэта немагчыма, проста так паміж сусветамі не скокнуць. Але яна можа. Проста не ўмее гэта рабіць дакладна. Можа, застрасавала зараз і адчыніла партал, шыфнулася зноў у Старк. Старк гэта тэхнічны сусвет, у якім мы жывем з вамі. Падзеі ў Старку ўжо, ну, па тыпу наперадзе. Гэта 100-200 гадоў наша, ну, на 200 гадоў 10 наперад, прыкладна. Людзі ўжо падарожнічаюць па планетах. Вось гэта ўсё, карацей. Трошкі будучыня, але мы ўсё яшчэ на зямлі. У Жюль Верна, дарэчы, да таго моманту, як папасці на падлодку, героі думалі, што гэта жалезная рыба. У 21 стагоддзі гэта там смешна чытаць, а тут падводны цмок. Ну так. Не, я памятаю, я чытаў Жюля Верна, так, я просто даўно гэта было. Паляванне трошкі на падлодку, гэта было цікава. Шыфтары, потым контролы і альтманы. Так, там яшчэ і эскейперы ёсць і дэлітары. На бэкспейсеры таксама небяспечныя, асцярожна. Father Raoul, where is Cortez? Це I thought he'd Кортес. be here. I haven't seen Cortez for a week, Угу. and it Тыдзень worries уже me. Кортеза не бачно. He usually stops by once every few Кортез days. гэта той, хто навучыў нас скакаць паміж сусветамі. Ён першым для нас партал дапамог нам першы наш разлом адчыніць. Але, ну, наўмысна адчыніць яго. Але зноў жа, Кортез вельмі таямнічая фігура. Я так разумею, што мае падазрэнне, што ён з'яўляецца цмокам ад ним. Так, калі апошні раз ты бачыў When did you Кортеза? last see Cortez? It must have been, I think it was last Sunday, exactly 1 week today. He's been gone longer than that before, but this time Можа, з ним нешта здарылася. This time I have a feeling there's something wrong. I don't like that feeling. Мы ўвогуле, каб вы разумелі, мы павінны былі, у нас наше падарожжа ў Маркурыю, у вось гэта ўсё да фэнтэзі адбылося не ў самы ўдалы момант. Мы павінны былі на наступны дзень, літаральна перад тым, як мы перасунуліся. Мы павінны былі, па-мойму, сустрэцца з Кортезам. Зараз могу пераблытаць. Мы збіраліся пралезці на базу гэтых авангардна. Зараз для тых, хто такія сядзелі апошні стрым, такі авангард, а гэта яшчэ хто такі. Авангард гэта скажем так, калі коротка, гэта прадстаўнікі хаосу. Вось гэтага цёмнай пачвары, гэта якая вылезла. Яны, скажем так, яе прадстаўнікі, калі коротка. Вось, я не буду ўдавацца ў дэталі, але вось яны такія. І яны жадаюць парушыць баланс. То бок наш вораг яшчэ і авангард. Часткова. Так, ці штосьці, што ты мне гаворыш, отец Is there Раул? anything you're not telling me, Father Raoul? I don't know what you, Yes, you do. You're no ordinary priest. You know about Stark and Arcadia, about the balance, and I'm sure you know a lot more about Cortez than you're willing to let on. How did you... I heard you and Cortez talking last Sunday, and it scares me. And pisses me off to think that you're using me, that you're keeping things from me. I thought for sure that I could trust Cortez, but as it turns out, I can't. I was hoping to confront him with this, but he's not around, and you're part of it too, aren't you? April, you have to trust me when I tell you. Sorry, I can't trust anybody anymore. There's so much at stake, and I don't know who to trust, Father. Please, tell me what you know. I'm sorry, April. I mean, I'm sorry you don't feel like you can trust anyone anymore, and I'm sorry that I don't know more than I do. But I will try to answer your questions honestly and openly as much as I can.
Так, зараз Эйприл злуецца на айца Кортеза, айца Рауля, вось гэтага чалавека перад намі, за тое, што ён і Кортез трошкі за нашай спінай абмяркоўвалі нас і не гавораць усю інфармацыю, якая ім вядома. Вось, нас рэальна пазбаўляюць, нам не даюць даведацца таго, што ўвогуле адбываецца. І кожны каўлак, які мы атрымліваем звычайна у некаторых там дадатковых сродкаў, а не напрамую ад іх. Хто такі Who Кортез? is Cortez? What do you mean? The way people react when I mention his name, the fact that he seems to have been alive for a very long time, and that he knows as much as he does. Who is he? It's funny, but I've been asking that very same question myself many, many times. Who is this man? He's old, yes, and powerful. He has strong magic, but he rarely lets on exactly how strong he is. He prefers to be considered eccentric, crazy even. They are both excellent disguises. То бок, ён усё яшчэ выходзіць, вось, літаральна. Ты ўсё яшчэ не адказваеш мне на пытанне наконт таго, хто такі Кортез. Ён літаральна не даў нам нічога па тыпу, ён проста спрабуе, ён дакладна жыве вельмі доўга і эксцэнтрычна. Моя думка, што ён з'яўляецца цмокам. You still haven't answered my question about Cortez. That's because I cannot answer. I just don't know. He found me when I first came here. You see, I'm not just a Catholic priest. I'm also a sentinel, a minstrel. You're a minstrel? Yes, do you find that strange? How can you belong to two religions at the same time? Belief in the balance and belief in God are not mutually exclusive. The Sentinel Order was founded on the basis of protecting the balance, not to worship a higher power. As long as our devotion to whatever God we believe in doesn't conflict with our duty to the balance, and vice versa, who is to say we can't work in the best interest of both? I guess. I just always thought of the Sentinel as its own faith. It is a faith, but a faith in something less than God, yet more than magic or the laws of nature. The balance was created by someone, was it not? I don't know. Nor do I. But I believe. I have faith. That's enough. Добра. Пра Кортеза мы не даведаліся ні халеры. Ён яшчэ з'яўляецца, гэта отец Рауль, ён з'яўляецца яшчэ аднім з ахоўнікаў баланса. Увогуле, калі так, яшчэ накідваць лора прыходзіцца, для аховы баланса існуюць яшчэ людзі, якія займаюцца гэтым. То бок іх мэта захаваць вось гэтую вежу, захаваць баланс паміж сусветамі, не даць ім аб'яднацца ў адзін зноў. Таму што калі ён аб'яднаецца, гэта пагроза для ўсяго сусвета гэтага. Таму што разам на выкарыстоўванне навукі і магіі, навукі, карацей, разам яна атрымліваецца, гэтая навукі можа раздзяўбаць увесь сусвет. Таму што выкарыстанне яе паасобку ўсё яшчэ плюс-мінус нармальна. Але калі разам ужо пачынаецца поўная кабзда. Вось, таму парадак і гэты самы хаос трэба трошкі трымаць у розных баках. І вось справа ў тым, што гэтыя святары гэта, ён з'яўляецца яшчэ, мала таго, што ён з'яўляецца святаром, дык ён яшчэ і з'яўляецца як бы захіснікам, ахоўнікам гэтага балансу. А гэта таксама як рэлігія трошкі. Па тыпу вера ў баланс. У аркады ўвогуле па тыпу усе вераць у баланс. Там дзякуй балансу, вось гэта ўсё ў іх фразы. На двух працах працуюць, так, на паўставкі. Вось, што ты маеш на ўвазе, калі Кортез знайшоў What did you mean when you said Cortez found you? One day, he came to visit me here. He knew who I was, that I was a minstrel, and that I was devoted to restoring the balance as well as to my God. We soon became good friends. He was very worried about the imminent collapse of the balance, yet told me that he was waiting for someone special, someone who might be able to help us. Me? Yes. He waited for a long time for you to show up, and when you did, it was hard for him trying to convince you that he wasn't crazy. I guess his disguise was too good. I don't know much more than that. Cortez tells me very little.
only that you're the key to the survival of the balance. I can only assume that you're the new guardian? That's what I've been told. Not by Cortez, of course. No. I understand your frustration, but I cannot help you any more than I have. If there's anything... Це був літеральний anything at Рауль all, довіряє Кортезу, але сам Thanks, ніхіра Father. не веде, блядь. But you've done enough. it feels like I've done nothing. But God be with you, and the balance too. Угу. Може, мо яны яшчэ буддісты. Я не здзіўлюся. Калі што, буддісты, па-мойму, у другой частцы ўсплываюць. Таксама. Не памятаю дакладна, але, па-мойму. How did you become a Sentinel Minstrom? The Sentinel are not numerous in Stark. Not yet. Not with the Vanguard, the Church of Voltec, keeping a watchful eye and striking down anyone who dares to proclaim their faith in the balance. But the Sentinel are here, and when they find someone who they believe will be sympathetic to their cause, they approach them. That's what happened to me. They asked you to join? Ну, No. літеральні ахоўнікі тут. They told me the truth. I was studying That was theology unfortunate. at the time, and I found scriptures that challenged conventional wisdoms, made me question the validity of my faith. But once I learned the truth about the balance and the Guardian and the ongoing war with the Vanguard, it became easier to believe in God again, because now things made sense. And so, in the end, I chose to become not only a priest, but a minstrel. And I don't regret my decision. Добра. Як гэта спрацавала, карацей? Гэтыя ахоўнікі з боку... Ну, у абодвух сусветах ёсць па тыпу як арганізацый, якія займаюцца тым, каб утрымліваць баланс. І калі ў Аркады ў гэтай арганізацыі не тое, каб вялікія праблемы, яна даволі папулярная і вядомая. Вось, і мае нейкую, ну, не тое, каб уладу, а проста, ну, ўплывы нейкі. Вось. То ў Старке ўсё вельмі складана з гэтым, таму што гэта ўсё гэта самыя дзедуліны казкі, ўсё гэтыя цмокі вашы, гэта магія, гэта папрыдумвалі сабе, папрыдумвалі пра сусветы падвоеныя, гэта ўсё херня. І гэта ўсё хуценька забылася, насамрэч, у Старке, і Старк доўга існуе без магіі, ну, па тыпу, проста навука перамагла. Вось. І атрымліваецца так, але людзі, якія займаліся тым, каб захоўваць баланс, яны ўсё яшчэ засталіся. Толькі атрымліваецца, яны зараз на ўзроўні секты, якая вельмі асцярожненька спрабуе нават не ўсплываць, бо існуе авангард, які калі будзе хоць нейкая спроба стаць трошкі і гэтым ахоўнікам стаць больш папулярнымі, авангард іх усіх вылавіць і перазабівае, таму вельмі небяспечным. Так, ці калісьці не быў у Аркадыі, хутчэй за ўсё ён не быў, але давайте Have you спытаем. ever been to Arcadia? No, I'm not a shifter. I'm stuck here, unfortunately. I don't mind. I've been fortunate enough to read most of the scriptures of the balance, and that in itself is a rare privilege for a Starker like me. I don't have any more questions right now. If you do, please ask. I want to help, and that's the truth. Так. Добра, як How are тут things у here? вас справа ўвогуле? You mean in the cathedral? No, I mean here in Newport. How have things been going? Nothing out of the ordinary. Why? Have you been away? You could say that, yeah. It's just been hot and humid, and is getting worse by the day. And apparently crime is on the rise. But what else is new? I have to run, Нічого Father. такого дивного у Старкі не відбувається, I все в hope to see порядку. you again soon, April. Please take На care дворі of yourself. обстоятельства. And if you see Cortez, tell him to see me. Tell him that I've been worried. Ну, добре. В принципі, ми з ним скончили. No, Не not пойдемо today. куди. Заховалися. Я нагадую, у мяне пашираныя зрачкі, тому што я сёння хадзіў да акуліста. Вось, і трошкі гэта напружвае сядзець перад маніторам, і гэта пабольвае гэта крыху галава. Я бы, можа, прарываўся ўжо,
і скончыў стрым на сёння раней, бо я не ведаў, колькі мне нармальна будзе атрымлівацца. Зараз яшчэ норм, але мне падаецца, калі мы пойдзем зараз у нейкую сюжэтную арку, у нас зноў перапынка не будзе яшчэ бліжэйшых 15-20, ну не 15 нават, хутчэй, 20-30 хвілін. Таму можа я сёння вас пакінуў значна раней. Вось, давайте я пагляджу, хто у нас чым займаецца, я спадзяюся, хтосьці ўжо ёсць. І буду вас перадаваць. Так, хто у нас ёсць? Ватафака Блэр гуляе ў Hades 2, а Эріка гуляе у Mortuary Assistant. Гэта хоррор. Так, давайте, можа, перадам вас сёння да Ватафакі у Hades 2. Угу. Так, буду адпачываць. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Это дакладна за формай кшталту гэтага самага монітора. 100%. Добра. Адпраўляю вас да Ватафака. У мяне прагляд, ён якраз у яго забег у Hades 2 у царстве Аіда. Давайте, да яго. А я вам жадаю добрага вечара. Як звычайна, заўтра будзе стрым. Усё па плане, пакуль нічога не змянілася. Будзе канец галасавання. Будзем вырашаць, у што ж мы будзем гуляць у пятніцу. Ось. А вам я жадаю добрага вечара. На жаль, не магу праглядзець зараз паведамленні, я памылку невялічкую зрабіў. Адпраўлю вас зараз. Добрага вам вечара.